Добрый дзень усім добрым людзям. Калі вы паглядзіце на гаражы, то убачыце вакол іх розную вентыляцыю. І зроблена яна на ўсе лады, хто во што гаразд, у каго якія былі матэрыялы. Вось, напрыклад, тут гэта адразу відаць, што засталося савецкіх часоў. Старыя ржавыя такія трубы, выцяжкі тут альбо прыточкі. Ніхто дакладна не ведае. Ну, хутчэй за ўсё, вось тут у них знизу гэта прыточка, як бы воздух, а там зверху гэта уже выцяжка. Выцяжку пажадана рабіць як мінімум 2 метры над каньком, улічваючы, што тут яшчэ такая апорная сцяна, то трэба, каб, ну, не то, што трэба, пажадана, каб яно было яшчэ вышэй па ўзроўню за гэтую сцяну. І некаторыя, дарэчы, так і рабілі. Вось калі там паглядзець уважліва, то бачны грыбкі, якія там, ну, зусім амаль у неба сягаюць. Ну і, зразумела, прыйшоў час і нам рабіць вентыляцыю. Папрасіў гаспадар, каб і мы зрабілі яму вентыляцыю. Паглядзелі самую такую, як бы, бюджэтную, не надта дарагую. Вось у нас атрымаецца такая труба, рудая вентыляцыя. Там зверху такі найпрыгажэйшы грыбок. О, прыгажосць такая. І вось яна, гэта труба, яна 3-метровая, атрымліваецца ў нас тут яна 3 метра ад самого даху, ад самой крышы, і вышэй 1,5 метра на 1,2 метра, чым вось гэты выступ. Далей мы пашлі, замацаваліся, тут прасвярдлявалі прыгожай такой фрызой 112 і ўвайшлі ў гараж. Здавалася, гэта ўсё лёгка, ну і, правда, не надта цяжка, але самае цікавае гэта наперадзе. Вось наша выцяжка. І, як вы бачыце, тут прыйшлося узламаць аж 2 пліты перакрыцця. Адну гаспадара нашага і кавалачак суседняга гаража. А чаму? А таму, што тут атрымліваецца сцяна, якая адказвае, на якой ляжаць пліты. Яна вось так вот сцяна ідзе. А тут уже як бы опорная стенка, фунда ФБС знизу лежаць. І таму прыйшлося вось так вот выбівацца ўсё, выразацца, неяк злучацца гэтымі полуотводу каналізацыйнымі. Тут усім на свеце, каб неяк увайсці ў падвал, каб было добра. Потым гэта ўсё замажется, зальецца і не будзе нічого бачна, нічога. Вось так мы выйшлі ў падвал, у склеп. Вось там зверху тут усё мы выбівалі. Ну, дзякуй Богу, выбіліся. І пайшлі па нашай трубе туды далі. Тут у дальнім куточку стаіць краставіна, у якой у нас будзе усталяваны якасны вентылятар, і ён будзе дзьмуць, зразумела, на двор. А вось тут будзе стаяць бутэлька, заглушка, у заглушцы будзе разьба і кранік, каб можна было кандэнсат зліваць, які тут ёсць. Вось гэты вось вентылятар, прыгажосць такі турбо, 120 кубоў. І пайшло далей. Гэта выцяжка на першы паверх. Там вось, калі бачна, яна злучаецца з белай пластыкавай вентыляцыяй. Пластыкавы кораб вентыляцыйны уздымаецца ўверх. Так, ён тут схаваецца ў нас. А тут у нас ёсць адмысловы перахаднік, затулены таксама пад гэты цуда-вентылятар, які 120 кубоў у гадзіну будзе высмоктваць. Усе гэтыя вентылятары, яны з абратным клапанам, таму будуць працаваць надзейна, і на кожнае ёсць сваё ўключэнне. Гэта была песня пра выцяжку. Зараз пра прыточку. Вось у нас тут таксама сотая труба, звонку будзе стаяць рашотка, здесь прыгожая. Гэта у нас адтулена, каб з гаража браць зарадку для электрамабіля. Ніхто яе не мог спіянерыць. З гэтага боку трайнік і апускаецца труба уніз, у падвал. Гэта адтулена зімою, каб не было холодна, будзе закрывацца заглушкай 110. Труба спускаецца адсюль. Яна яшчэ падоўжыцца, будзе стаяць такі тут уголок і таксама заглушкай. Гэта будзе прыточка. З гэтага боку, з таго боку у нас выцяжка.
Вось так павінна працаваць. Зараз чарнавая разводка, чарнавы монтаж. Паглядзім потым, як гэта ўсё будзе, калі будзе прыгажосць. Усім всяго найлепшага.